Перад Пятром пятым днём. Пятрове пятым днём разгуляўся Іванаў конь, вот люле Іванаў конь. Разбіў камень капытом, вот люле капытом. А ў каменя ядра нет, вот люле ядра нет. А ў мальчыкаў праўды нет, вот люле праўды нет. Перад Пятром пятым днём, вот люле пятым днём, разгуляўся Іванаў конь, вот люле Іванаў конь. Разбіў арэх капытом, вот люле капытом. А ў арэха ядро ёсць, вот люле ядро ёсць. А ў дзевачак праўда ёсць, вот люле праўда ёсць. У нашай мясцовасці чым адметна Купалле? Праводзяцца купальскія ліпавыя заручыны падчас святкавання гэтага свята. Вёска сабралася на гары, где вогнішча распаленае. Былі такія, бывалі маладыя пары, которым пільна было ўжо пажаніцца. А часу няма. Пятроўскі пост надыходзіць, вяселле ладзіць некалі, а дзяўчына бывала ўжо цяжарная пад гэты час. Тады хлопец прасіў сваю хросную маці прыйсці на купалле і ўзяць з сабой ручнічок. І сваіх сяброў запрашаў, каб яны сплялі пярсцёнкі з ліпавага лыка, пярсцёначкі. А дзяўчына прасіла сваіх сябровак, каб зладзілі два вянкі. Для хлопца дубовы вянок, а для яе ліпавы. Старэйшы чалавек, які прысутнічае на свяце, пытаўся: можа, ёсць такія, якая пара, которая хацела б заручыцца ў гэту ноч? Ну і яны адзывались, што ёсць. Вось, і тады хросная маці выводзіла гэту пару да вогнішча, ну і жанчыны збіраліся і вакол іх спявалі ім песні заручальныя. І пасля ўжо абручэння гэтага пры ўсім народзе гэта пара давала клятву, што пасля пятроўскага посту абавязкова клянуся перад усімі вамі людзьмі і даю вам слова, што бяру гэту дзяўчыну сабе ў жонкі. А дзяўчына клялася, што бяру гэтага хлопца сабе ў мужыкі, у мужья. Вось, а пасля гэтага абраду ўжо хлопец меў поўнае права весці дзяўчыну к сабе домой, і ніхто ніколі слова не сказаў. Гэта песня спявалася на ўзыход сонца. А ўжо сонейка ўзыходзіць, А ўжо сонейка ўзыходзіць, рана, рано, ды на Івана, рано, рано, ды на Івана. Сам Гасподзь па небу ходзіць, сам Гасподзь. А хто ж белую расу сольет, а хто ж белую расу сольет? Краснодевица расу злила, краснодевица расу злила. Расой белой умывалась, расой белой умывалась. Каб милому сподобалась, каб милому сподобалась. Добрый молодец жита пожал, добрый молодец жита пожал. Красной девице свату заслал, красной девице свату заслал. Пожадаем им за житачку, пожадаем им за житачку. А у сямейку де прибитачку, а у сямейку де прибитачку. Любая праца — гэта праца талакой. У даўнія часы жнеі выхадзілі ў поле на зажынкі і перш-наперш, пакуль зажаць першы сноп, зразалі тры каласочкі і закладывалі іх сабе на спіну за пояс, за каўнер юбкі. Лічылася, што гэты тры каласкі у час жніва захаваюць ад ламаты ў спіне, ад стомы, ну і ад розных хвароб. Дуброва моя зялёная, Дуброва моя зялёная, свякроў моя шалёная, свякроў моя шалёная. Лезла свякроў на плот глядзець, лезла свякроў на плот глядзець, як там нявестка жыта жнець, як там нявестка жыта жнець. Свякроўну тут звалілася, свякроў з плоту звалілася. А крапіву забілася, а крапіву забілася. Свякроўцы нешта стала, свякроўцы нешта стала, а крапіву праламала, а крапіву праламала. Не жалко мне свякровны, не жалко мне свякровны. Ранечка, ранюсенька, вымятай хатачку, чысцюсенька, вымятай хатачку, чысцюсенька, не нясі шуму хну, за вароты не нясі шуму хну, за вароты. Іхнія курачкі, каплівыя, іхнія курачкі, каплівыя, іхнія бабачкі, судлівыя, іхнія бабачкі, судлівыя. Гэту песню спявалі падчас расплятання касы маладой. Калі у хату прыходзілі спявачкі падзівіцца на прыгажосць маладухі і спявалі ёй навучальныя песні. Прычосвалі падружкі, фату адзявалі, а бабкі прыглядывалі, ці ўсё так, ці не так, ці, можа, гэта не прыгожа, ці, можа, вот не так прычапілі. А майго таткі сяліба вясёла. А у майго таткі сяліба вясёла. Дом над ракою, сад над вадою. Дом над ракою, сад над вадою. Пусці, пусці, татка, у сад пагуляць. Пусці, пусці, татка, у сад пагуляць. Я не буду, татка, вішэнкі шчыпаць. Я не буду, татка, вішэнкі шчыпаць. Вышчыпну, вырву адну вінаграду. Вышчыпну, вырву адну вінаграду. Ды пайду к свайму міламу на раду. Ды пайду к свайму міламу на раду. Парай, парай, мілы, як на свеце жыць. Парай, парай, мілы, як на свеце жыць. Жыві, жыві, міла, не будзь апасціла. Жыві, жыві, міла, не будзь апасціла. Будзеш апасціла, людзі праклянуць. Будзеш апасціла, людзі праклянуць. Жыві, жыві, міла, ды будзь гардзяліва. Жыві, жыві, міла, ды будзь гардзяліва. Будзеш гардзяліва, стануць паважаць. Будзеш гардзяліва, стануць паважаць. Пара бабкі дамоў ісці. Пара бабкі дамоў ісці. Твая.